Беларускі гурт «Ірдарат», у якога літаральна нядаўна выйшаў новы альбом пасля доўгага перапынку. І ўжо зараз з намі на сувязі Надзея Владимир Калач. Вітаем вас, дарагія нашы! Рады, што вы прачынаецеся разам з намі сёння. Добрай раніцы ўсім. Добрай раніцы, даражэнькія. Прывітанне з Берліншчыны. З Берліншчыне. А мы памятаем пачатак, гарадзенскі пачатак таксама вашага шляху і заўсёды з гонарам гаворым, што Ірдарат-то. І можна сказаць, і гарадзенцы. З нашай гарадзенскай банды. Можна так сказаць. Ад папярэдняга рэлізу мінула амаль 10 гадоў. І вось, 10 гадоў працавалі над новым. Як гэта адбывалася? Не зусім так. Мы працуем увесь час, і за 10 год мы ўжо выпусцілі 3 сінгла «Сэрца расколата» з кліпамі. «Сэрца расколата», «Зорамі», «Ваўкалак». Мы выпусцілі цэлы жывы альбом «Show in the Woods», які мы здымалі ў лесе падчас пандэміі. Гэта было наше выказванне, бо мы падтрымлівалі ўсе гэтыя ковідныя абмежаванні, і мы гралі для лясных духаў, а потым з гэтага жывого матэрыялу мы зрабілі альбом і ўжо яго выпусцілі тут у эміграцыі. Таму без дзела, без работы мы не сядзелі, але над бестыярыем працавалі з 19-го года. 6 год, я думаю, так? 6-7 год, так. З перапынкам на турму, прабачце, да? Так, вымушаны перапынак у нас ўсё ж быў такі. Але мы ў турме працавалі таксама, у перапісцы нашай. Всё было, я працавала над тэкстамі, а Владзімир над дызайнамі. Так, і падчас гэтага перапынку вымушанага наша ідэя гэта альбома, яна пашырылась, паглыбілась, набыла новыя сэнсы, новыя слаі сэнсаў. Таму можна сказаць, што нават у гэты вымушаны перапынак нас было не стрымаць. Вось. У нас есть маленький кавалочек одного клипа. Давайте мы покажем нашим глядачам, разом послухаем и вернемся до размовы. Давайте, запускаем. Вот так, маленькая пробочка вашего альбома уже зараз у нашем эфире была, але, нягледзячы на то, что вы на Берліншчыне, у нас у студии ваша книжка, якая з'яўляецца, можна сказаць, часткой гэтага альбома, бо ён заснаваны на беларускай міфалогіі. Цікава, што і нашы гледачы ў стрымчаце пішуць таксама, што вось выйшаў альбом, цешацца, радуюцца разам з намі і пішуць пра тых жа нячысцікаў, пра якіх ёсць і у кнізе, і ў альбоме. Самы небяспечны даўганосік бульбяны, найхістунейшы хістун, проста хістуніша рэжыму. Вось так пішуць. Ну а калі вяртацца да кнігі, тут, бачыце, тут і тэксты ёсць, тут і ілюстрацыі, нячысцікі. Ну але вот так, каб кнігу выпускалі музыкі да новага альбому, так я сходу нават і не прыгадаю, хто яшчэ дзе апошнім часам так рабіў. Чаму вы вырашылі менавіта так зрабіць? Бо гэта было неабходна і патрэбна. У гэтых вашых Еўропах мы выступаем з часоў, калі гэта яшчэ не было мейнстрымам. З 12-15 года мы турылі па Еўропе, і для нас звычней выступаць для італьянцаў ці немцаў, чым для беларусаў, бо гэта часцей было. І мы праміж трэкамі мы расказвалі пра гэтыя песні, але гэтага было недастаткова. І мы вельмі жадалі знайсці нейкі фармат, у якім мы сможам закахаць людзей у беларускую культуру, дзе былі бы, мы таксама маем тут бестыярый, дзе былі бы нашыя казкі, беларускія легенды, наша інтэрпрэтацыя, бо гэта аўтарскі прадукт, дзе былі бы і тэксты і пераклады, і зрабіць білінгвальную кнігу на ангельскай і беларускай, бо наш слухач еўрапейскі не размаўляе на мове.
І яшчэ зрабіць гэта ў золаце, каб чалавек бярэ гэта ў руку і бачыць, што гэта каштоўнасць, гэта артэфакт. Гэта, можа, першы артэфакт беларускай культуры ў яго жыцці, так хай будзе ў золаце. І ўсё, у гэтай працы ёсць усё. Калі чалавек можа чытаць ангельскай, гэта магчыма. Беларускай магчыма. Не можа чытаць, напрыклад, дзеткі, ёсць ілюстрацыі. І яшчэ там ёсць шмат нашай любві. І яшчэ кожны раздзел гэта песня. То бок вы можаце, напрыклад, прачытаць пра ваўкалака, паглядзець ваўкалака, І паслухаць ваўкалака. Так. О, І нават тактыльна яна такая ўся шыкоўная, 3D-шная. папросту Таму гэтая шыкоўная. праца... Мы гэта... закахаліся, скажем шчыра, і ўжо ўчора на летучцы абмяркоўвалі, як уся рэдакцыя будзе набываць вашу кніжку сабе, пачытаць дзецям, ну і, можа, напэўна, в падарункі таксама. Так што, ребята, глядзіце, які шыкоўны падарунак вы нам зрабілі. Дзякуй вам. Ну і можна сказаць, што гэта такі велізарны асветніцкі праект і асветніцкі і для беларусаў, дарэчы, і таксама і для замежнікаў. А што вось наконт слухачоў, у прыватнасці еўрапейскіх, як яны рэагуюць на беларускамоўны гурт? Мы ведаем па вашых рілсах, па відэа вы спакойна размаўляеце па-ангельску, у вас вельмі шмат фанаў не з Беларусі, з захаду. Ну, як вам падаецца, што іх прываблівае ў вашай, я падкрэслю, беларускай творчасці? Ну, я мяркую, па-першае, гэта энергія, якую мы трансліруем са сцэны падчас нашых жывых выступаў. І ведаеце, на любой мове можна спяваць, і яе нават не разумець, але адчуваць нейкую сувязь, нейкі канект з артыстам. І гэта прыходзіць ад таго, як артыст сам па сабе разумее, што ён нясе, які месадж ён нясе са сцэны, што ён кажа са сцэны. Таму наша публіка, наша аўдыторыя, она захоплена нашым перажываннем таго, што мы граем. Здаецца так. Але пасля канцэртаў, як мы дайшлі да кніжкі, да самой, таму што ідэя зрабіць кнігу з'явілася толькі ў вымушанай эміграцыі, калі мы зноў пачалі гастраляваць. Пасля канцэртаў у Італіі, у Германіі, у Нідерландах да нас ўсё часцей падыходзяць людзі і кажуць: мы не разумеем, што вы пяеце, аб чым вы пяеце, але гэта неверагодна, і мы хацелі б даведацца больш. І таму мы вырашылі, што нам патрэбен нейкі такі рэсурс, дзе мы зможам дадаць пераклады, трохі культурнага кантэксту і наша разуменне таго, чаму і як мы гэта робім. І першапачаткова мы думалі зрабіць такі велізарны буклет, вялікі буклет да дыска, да альбома. Ну, з цягам часу і з падтрымкай Art Power і German Marshall Fund мы змаглі расшырыць фармат да паўнавартаснай, І гэта цудоўна, што ёсць падтрымка для беларускай культуры. Плытка уключана ў кнігу. Таму на случай постапокаліпсиса, А вот у нас няма, гэта неправільна абсалютна, я думаю, мусім выправіць гэтую недарэчнасць, але не магу не запытаць пра такую справу. У афішах бестыярыум пазначаны як адзіны тур 26-го года. Што такое, чаму толькі адзіны? Падзяліцеся з намі таямніцаю, якая, можа, ўжо, канешне, не зусім таямніца, але давайте раскажам нашым гледачам, чаму вы будзеце мала гастраляваць у 26-м годзе, Надзея? Прадэманстраваць? Прадэманстраваць найлепей. Вау! Віншуем вас! Віншуем! Дзякуй вялікі, так вырашыў сусвет. Таму ў гэтым годзе у нас не два рэліза, не толькі альбом і кніга, але
і новы чалавек. Клас. Мы чакаем дзіцяці ўжо гэтым летам, таму гастролі ў гэтым годзе папрост немагчымыя. Таму, хто хоча побачыць Эрдарат на сцэне, паслухаць бестыярыум на жывую і адсвяткаваць з намі столькі падзей, ну, адзіны шанец. Адзіны шанец, і тур стартуе уже на наступным тыдні. Ну, я цябе на развітанне толькі яшчэ дадам такі моманцік цікавы. Вы да вымушанай эміграцыі якраз вот вярнуся. Вы калі сядзелі за кратамі, мы з яшчэ адным нашым супольным сябрам, гарадзенскім музыкам Пашам Трыпуцем збіраліся разам і глядзелі канцэрты Эрдарат. І так вас згадвалі такімі цудоўнымі словамі. Дзякуй вялікі вам, сябры, дзякуй за гэтую размову, дзякуй за вашу творчасць, за вашу энергію ў золаце. Можна сказаць, што вы ёсць золата беларускай культуры. Ну, а нашым... Наш нацыянальны скарб, таму, дарагі сябры, карыстайцеся гэтай адзінай магчымасцю і пайдзіце абавязкова наведайце канцэрты бестыярыум Эрдарат. Адзіная магчымасць унікальная ў гэтым годзе, а потым спадзяемся на наступны рэліз, якім вы з намі падзеліцеся. Калі ідзе бліжэйшы канцэрт, ці яшчэ можна набыць квіткі? Давайце раскажам нашым гледачам. Так, канцэрты будуць у 24 красавіка ў Варшаве, 25 у Познані, 26 у Берліне, потым 28 у Празе з гуртом Деларейн і у Брно з гуртом Деларейн. І 1 траўня будзе Кракаў. Мы вырашылі так праехацца больш па Польшы і Чэхіі ў гэты раз, бо мы хацім данесці наш прадукт да беларускага гледача, да беларускага слухача. І таму мы вырашылі такія больш беларускія кропкі выбраць у гэты тур. Вось. А яшчэ для ўсіх тых, хто не можа далучыцца ўжывую да нас, у нас будзе жывая прэзентацыя на канале Сепультура Лайв 23 красавіка. Вось, так што, калі няма магчымасці даехаць на адзін з гэтых канцэртаў, далучайцеся да нас онлайн, распавядзем пра кнігу, пайграем музыкі, канешне. Вось, і з задавальненнем прэзентуем вам наш творчы прадукт такі. А ці ёсць у вас нейкая песня з гэтага альбому, якая мае асаблівыя сэнсы, і можаце расказаць яе гісторыю? Ой. Я разумею, што кожная, канешне, мае штосьці за сабой, але вось нешта, што застаецца асабліва ў сэрцы. До турмы было напісана 2 песні: «Ваўкалак» і «Русалка». Усе астатнія былі напісаныя падчас калоніі. І кожная з іх – гэта барацьба і перамога света над цемрай. Таму я не магу падзяліць, якая была больш асаблівая з іх. Я магу сказаць, што нават у пекле можа жыць дабро, святло і прыгажосць. І яны гэта даказваюць тым, што яны існуюць. І гэты альбом урэшце рэшт, ён не пра пакуты, ён пра жыццё і любоў. Так што ўсе асаблівыя яны, і я вельмі радая, што гэта здзейснілася. Для нас гэта такі ж цуд. І гэта будзе гэты тур, гэта прэзентацыя, гэта як святкаваць немагчыма добрае нешта, якое адбылося насуперак усяму. Які ж вы кайфовыя сябры. Дзякуй вялікі вам за размову. Будзем у кантакце. Мы яшчэ спадзяемся. Завітаем на канцэрт, спадзяюся, правда, І Валерий? атрымаем таксама вось гэтай цудоўнай кнігі. Будзем вельмі рады вас бачыць. І ў нас Супер. там будзе бонус, мы забылі сказаць. Так? Ладно. Так, ну. Мы будзем... Упершыню мы зробім прэзентацыю кнігі. Мы яшчэ абвесцім у нашых соцсетках, але за гадзінку до таго, як наша саппорт-група будзе граць, мы зробім мікрапрэзентацыі там кнігі, дзе сустрэнемся з людзьмі, хто захоча, раскажам пра альбом, адкажам на пытанне, падпішам усё. Таму будзьце з намі ў варта зарэзерваваць соцсетках, больш мы часу. скора абвесцім.
Так. Дзякуй вам велізарна і жадаю вам цудоўнага туру, поўных заляў, неверагоднай, неўтаймаванай энергіі ўсіх беларусаў свету для вас. Сёння з намі ў раніцы з Белсатам гурт «Ірдарат». Дзякуй вам вялікі, Надзея. Чакаем, і Владзімир, вас таксама на канцэртах